Добрый день, паважанае гаспадарства. Гаворыць і паказвае Свабода. Сёння з намі Сергей Богдан, навуковы супрацоўнік Свабоднага універсітэту Берліну, Францішак Вячорка, медыаэксперт, Андрей Елисеев, дырэктар даследнага цэнтру East Center, Валерия Костюгова, галоўны рэдактар інтэрнэт-выдання «Наше мнение» і Александр Уласкін, палітычны аналітык. Всім прывітанне. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гаспадарства вельмі натуральная. Гэта выбары і адзін іх, можа быць, самы важны аспект. А гэта менавіта ці паўторыцца сёлета плошча 2010. Ну, пра гэта, як пра небяспеку, сказаў прэтэндэнт на прэзідэнцкую пасаду Андрей Дмітриев з «Гавары праўду». Пра гэта пішуць многія в Фейсбуку. Некаторыя кажуць, што Олег Гайдукевич як бы саскачыў, што называецца, з дыстанцыі, як яго бацька ў 2010 годзе, таксама, каб як бы не патрапіць в гэты вір. Ну, власна, а чаму так сапраўды не можа паўтарыцца? Бо, ну, не цяжка здагадацца, што Лукашенко сваю ўладу будзе абараняць. З іншага боку, у значнай часткі грамадства, мы зараз это бачым, ёсць вялікі энтузіазм наконт альтэрнатывы. Ну, так вот, не атрымаецца, ці не атрымаецца так, ці не атрымліваецца ўжо зараз, што да плошчы 2010 ее брутальнасцю, ну, сітуацыя коціцца вот як цягнік па рэйках. Ці не, ці ёсць варыянты? Сергей Богдан. Я думаю, что тут нават горшыя сцэнарыі намацваюцца, чым плошча 2010. І насамрэч, я думаю, што плошча 2010 это даволі аптымістычны яшчэ сцэнар, але фактычна горш за ўсё тое, што фактычна мы маем поўную страту всякага плюралізму і гатовасці крытычна ацэньваць сітуацыю з боку апанентаў Александра Лукашэнкі. Я не буду тут сказать про Лукашенко, тут як бы чалавек, у прынцыпе, я думаю, праз свае доўгае знаходжанне ва ўладзе мае спецыфічны погляд на свет, але чаму вось апаненты Лукашэнкі раптам ператварыліся ў такую адзінагалосную масу, якая заплюшчвае вочы на відавочны, як самае меншае канфлікт інтарэсаў, можна кажучы, калі пэўная агрэсіўная расійская карпарацыя, беспасярэдне датычная да пуцінскай палітыкі экспансіі, раптам выстаўляе фактычна свайго чалавека на выбарах у Беларусі, а ўсе робяць выгляд, што гэта неістотна, нерэлевантна і не вартае абмеркавання, то, мне здаецца, гэта проста дыягназ усяму палітыкуму у Беларусі за апошнія дзесяцігоддзі праўлення Лукашэнкі. Андрей, ваше меркаванне. Вы не згодны з Сергеем? І ваш адказ на пытанне: будзе так, як тады, ці будзе неяк інакш? Ці можа ўвогуле плошчы не будзе? Вот 15-м не было годзе. Ну, я лічу, што не можна двойчы вайсці тую самую ваду, як казаў адзін філосаф, але вядома, што нейкая падобнасць і пратэсныя ўзрушэнні могуць быць адназначна. Калі яны будуць значныя, дык будзе брутальны адказ уладаў. Тут пытанне сцэнароў, мне спадабалася гэта слова Сергея. Я прапаную разважаць у сцэнарах і іхных верагоднасцях. Допустим, будуць пратэсныя выступленні, будуць іхныя задушэнні. Пытанне, што далей за імі на бліжэйшыя месяцы і пару гадоў. І тут я лічу, што ёсць два асноўныя фактары палітычнай жыццяздольнасці Лукашэнкі на бліжэйшыя месяцы і пару гадоў. Гэта, па-першае, узаемаадносіны з Крамлём. Зараз яны застаюцца невызначанымі. Я нагадаю, што ў 2010 годзе перад плошчай ён дамовіўся наконт еўразійскага звязу, і гэта паспрыяла яму мець упэўненасць падтрымкі Масквы. І другі фактор – гэта маштаб мабілізацыі пратэснага электарату. Вось, калі Лукашенко не ўдасца дамовіцца з Кремлем прынцыпова і персанальна з Пуцінам, яму гэта не ўдаецца з канца 2018 года, калі не будзе вызначаны нейкі фармат далейшых адносінаў, які будзе два бакі задавальняць, і калі адначасова будзе высокі пратэсны патэнцыял, я лічу, што
верагоднасць палітычнай жыццяздольнасці Лукашэнкі на бліжэйшыя месяцы і пару гадоў даволі нізкай. Калі ж ему удасся дамовіцца з Крамлём, калі партэчны патэнцыял будзе даволі нізкі, дык наадварот гэтая верагоднасць палітычнага выжывання будзе даволі высокая. Валерия, ваш адказ. Ну вот Андрей казаў пра верагоднасць, як бы, ці будзе моцны пратэст, ці не моцны. Ну, 10-м он быў дастаткова моцны, але як бы, як Лукашенко тады хваліўся, 7,5 хвілін. Ну, я бы сказала вот что, конечно же, сценарий вот 10-го года полностью повториться просто не может. Дело в том, что площадь происходит уже сейчас. То есть уже сейчас по всем городам страны происходят площади. И в этом тактике, озвученные Тихановским, они и будут происходить дальше. То есть до тех пор, пока не будет произведена там регистрация, дальше будет агитационная кампания, или не будет произведена регистрация, и тогда будет протест. То есть, собственно, массовые выступления людей, а площадь, ну что это? Это именно массовые выступления. Вот они уже сейчас же идут. В таких масштабах, которых мы уже давненько... Валерия, я вас перепыню. Але ведаеце, площа – это пэўная, як бы, тут такая развилка, бифуркация. Вось прайшлі выборы, і ці площа дамагаецца таго, што вынікі выбораў на карысць дзейнай улады, ну, як бы, скасоўваюцца, ці площа проигрывает. Вот вы не лічыце, что такая развилка ці 9 жніўня, ці 10, ці калі-небудзь яна здарыцца в сёлета? Я скажу откровенно, я не знаю, возможно, эта развилка вот сейчас происходит, а не отложена до 9. Что касается вот того, что говорит Андрей и Елисеев, и роли Кремля во всем этом, и Сергей об этом говорит. Возможно, если, то есть та площадь, которая уже сейчас идет, вынудит Александра Лукашенко договориться с Кремлем на его условиях. Либо он будет упрямиться, и тогда это будет продолжаться еще дольше, ну, то есть до момента выборов. Чем все это закончится, мы, конечно, знать просто не можем. Не можем представлять себе, сколько людей еще будет участвовать в этом протестном, демонстрации своего протеста. Но так или иначе, конечно, Кремль, в общем-то, выиграет в итоге. Либо Лукашенко согласится на его условия прямо сейчас, не дожидаясь развязки, либо, возможно, какая-то настолько массовая площадь, что дрогнет номенклатура и силовые структуры, либо они не дрогнут, и будет массовый разгон, и тогда западный вектор, прежде всего кредитование, окажется снова обрезан, либо он переходит, все удерживается, все возвращается на круги своя, но все равно ему бежать, кроме Кремля, некуда, потому что фактически ситуация сейчас в экономике такая, что никак, кроме новых кредитов, удерживать ситуацию невозможно. Александр, я прочитал у вас в Фейсбуку такую цікавую вашу гипотезу, калі я правильно ее зразумеў, что зараз Лукашенку, как это не парадоксально, нават и потребное повторение площадь 2010 года. Паводле формулы Константина Леонтьева, русского философа, заморозить, чтобы не гнила. Изноў всех запалохать, изноў всех построить, как минимум на 5 годов, оледенить, так бы мовить, кровь в жилах. И окей, Лукашенко приймає свою конституцию, Лукашенко забяспечвае транзит, магчыма. И я вас правильно зразумеў, и чему вы лічыце, что это ему трэба? Ну, в принципе, это одна из идей. Я просто пытаюсь понять, что происходит и существуют ли у игроков какие-либо сценарии. То есть для Лукашенко, да, было бы логично получить еще одну площадь, разогнать ее и тем самым деморализовать соперников. Да? То есть
Тем более, что сейчас мы смотрим, что в основном сейчас наибольшую активность проявляют те, кто не проявлял активность в ходе предыдущих кампаний. Да? Ну, как бы сторонники Бабарика – это в основном бизнесмены, которые во время предыдущих выборов пытались каким-то образом не отсвечивать, либо если отсвечивать, то не очень. Ну, в принципе, как бы я так понимаю, что какого-то конкретного сценария ни у власти, ни у оппозиционных кандидатов нет, тем более, что ситуация очень быстро меняется. Ну, еще в начале года, естественно, никто не мог предвидеть ковид-кризис. Да? Сейчас у нас стартует атомная электростанция. Откроется ли Европа, никто не знает. Да? Что будет, приедут ли наблюдатели, даже никто не знает. Что будет происходить? Я думаю, что все сценарии, какие бы они ни были, будут реализоваться с колес и, так сказать, по ходу действия корректироваться. Поэтому будет ли площадь, будет ли в ней необходимость, непонятно. Я не знаю. То есть, как бы, ну, с моей точки зрения, утверждать что-то сейчас, есть ли какой-то план у Лукашенко создать площадь, ее разогнать, деморализовав своих соперников, тоже нельзя. Это была всего лишь одна из идей. Еще одна из идей того, что как бы, вот у Сергея есть теория о том, что да, Бабарика – это проект «Газпрома». А Бабарика, то есть с моей точки зрения, мог быть и проектом Лукашенко, потому что Лукашенко мог создать стабильную двухпартийную систему, как одна из идей. Да? То есть, ну, сейчас чиновничество разделяется на условных консерваторов и условных либералов, которые поддерживают Бабарика. Мы в результате после выборов получаем двухпартийную систему, которая балансирует недовольство в стране. Я просто пытаюсь играть с вариантами, потому что я здесь полностью согласен с Александр, Валерием. пам'ятаєте, як в этом старом анекдоте? Не занадто это складано для нашего цирку. Ну, почему бы и нет? Кто его знает? Кто его знает? Вот. Ну, я говорю, это всего лишь один из вариантов. Здесь я абсолютно согласен с Валерией. Предвидеть, что произойдет, не может никто. Не те, кто составляет планы, если они есть, долгоиграющие планы у тех, кто их составляет, не те, кто за ними наблюдает и пытается анализировать. Як той казаў, што прагназаваць вельмі складана, асабліва будучыню. Но давайте все-таки паспрабуем. Франак, як вы бачыце эту сітуацыю? Ну, як бы плошча можа паўтарыцца таму, што сітуацыя паўтараецца. А ці можна сказаць, што вот ёсць нейкія чыннікі ў самой сітуацыі, якія паказваюць, што она іншая, і таму, можа быць, і не паўторыцца? Ну, як на мяне, то сітуацыя нашмат больш насычаная, дынамічная, чым у 2010 годзе. У 2010 годзе, калі адбываліся зборы подпісаў, ўсё-такі мала хто верыў у плошчу, было шмат кандыдатаў, гэта былі першыя выбары без спробы вылучаць адзінага кандыдата. Ну, быў такі выразны кантраст, і сама плошча стала нечаканасцю тады, калі, ў прынцыпе, ніхто нават і не спадзяваўся, і не рабіў намаганні на яе падрыхтоўку. А тут, калі за некалькі месяцаў ужо ёсць адкрытыя заклікі Ціханаўскага, ўсё яго брыгады, тут Зянон Пазняк упісваецца ў ягоных паплечнікаў. Проста плошча немінучая ці ў фармаце вечаровага пратэсту, ці ў фармаце нейкай забастоўкі, страйку. Сцэнароў насамрэч мільён, але трэба разумець, што падрыхтоўка плошчы таксама вялікія рэсурсы. Я памятаю 6-й год, для падрыхтоўкі плошчы, альтэрнатыўных сцэнароў, абсталявання, вываду людзей, калі перакрытыя там адное, патрэбна правесці вялікую стратэгічную працу. Для этого патрэбны досвед і палітыкаў, і актывістаў, якія шмат гадоў гэтым займаліся. Гэтага досведу няма, структураў няма. Тых, хто гэта калісьці ўмеў рабіць, яны не ўпішуцца, хутчэй за ўсё, ні ў каманды Ціханаўскага і Бабарыкі. Таму наспявае попыт на плошчу, ён неверагодны, пачытайце каментары вот зараз. У гэтую секунду пад пратэстам у горадні, здаецца, людзі ўжо зараз гатовыя пратэставаць. Ёсць попыт, але няма каму яе рэалізоўваць. Як правільна і Валерыя адзначыла, няма сцэнароў, няма падрыхтаванага пляну, вот і Александр таксама сказаў пра гэта, няма гатовага пляну ні ўводнай з камандаў пра далейшыя дзеянні. Ну, это, дарэчы, цікавая тэма ввогуле для размоваў. Францішак, может, мы как-то это протягнем. Вот эта вера в некие великие планы, что вот вынік як бы паспяховых такого кшталту мерапрыемстваў, назовем их так, это вынік некага магутнага планавання,
А ці не большую роль тут адыгрывае, ну, ўсё ж таки, як бы стыхія і настрой людзей. Як кажуць англічане, можна коня подвесці до воды, нельга его прымусіць піць. І калі он не хоча піць, он не будзе піць, якіх бы тэхналогій не прыдумлялі. Францішак. Так, але гэтая стыхія, яна мае, безумоўна, гіганцкае значэнне, дзякуючы таму, што ёсць усеагульны доступ да каналаў камунікацыі. Усе гэтыя дыскусіі, увесь гэты ажыятаж вакол Ціханаўскага, ён створаны, можете са мной спрачацца колькі заўгодна, але ён створаны ютубамі, сацыяльнымі сеткамі. Калі б гэта ўсяго не было б гэтых чэргаў. Это не таму, што ён добра пазіцыянаваў сябе, і у яго з'явіліся тысячы прыхільнікаў. Людзі хочуць быць часткай вялікага руху. Стыхія сапраўды наспявае, і яна нясе гэта Ціханаўска. Вот сёння была спроба нават звязацца, Паша Белавус кажа, вот который дзень спрабую звязацца з Ціханаўскім, ніхто не адказвае, все маўчаць, ніхто не адгукаецца. А яму потым напісалі, што Ціханаўскі сам у разгубленасці. Ён не ведае, як яму дабрацца да іншага горада і паразмаўляць хаця б з ягонымі мясцовымі паплечнікамі. Але тут, калі стыхія бярэ верх, вельмі важна арганізаваць каманду. І калі у цябе няма нармальнай каманды прафесіяналаў сваёй ці запазычанай фрылансераў ці іншаземцаў, у цябе нічога не атрымаецца. Просто ў якісьці момант это ўсё рухне. А другі момант гэта прывыканне, інфармацыйнае прывыканне. На гэтым тыдні ўсе стрымы вакол Ціханаўскага збіраюць по 10-20 тысяч праглядаў. Вот мы глядзім на Свабодзе, на Белсаце. Сумарна глядзіць 50 тысяч адначасова і каля мільёна постфактум, мільёна чалавек у Беларусі. Але наступны тыдзень людзі прывыкнуць, яны ўжо не будуць збіраць столькі, як прывыкнулі да смярцей і да хваробаў з каранавірусам. А выдумляць новыя фарматы невядома, ці ў Бабарыкі, у Ціханаўскага ёсць каму. Андрей, я вот хочу задать пытанне про такую структурную асаблівасць гэтай кампаніі, назовем ее так, что не только есть две колонны, яны і ў 10-м годзе, іх тады нават шмат было, больш, і ў 6-м, але яны структурна розныя. Бо, скажем, сцэнар Бабарыкі, ну, ён, ну, для мяне, мне так уяўляецца, пакуль прынамсі, это все ж таки традыцыйны электаральны сцэнар. Ён падкрэслівае, што фальсіфікацыяў не будзе, калі я электаральна перамагу, і тады, ну, плошча, калі здарыцца, я туды пайду, але я ее арганізоўваць не буду. Сцэнар Ціханаўскага, ён у пэўным сэнсе хіба не адваротны, ну, прынамсі іншы. Так, ён збірае подпіс за сваю жонку, але ён кажа, мы за выбары без Лукашэнкі, так они ўжо з Лукашэнкам. Мы за выступы, мы за пратэст і гэтак далей. Ну, вот гэтыя людзі ніяк не каардынуюць сваю дзейнасць. Мы бачылі ў 10-м годзе, што в значнай ступені вынік таго, што усе мы атрымалі, это тое, што кожны ішоў свой бок. Зараз они будуць ісці свой бок як бы структурна, потому что Бабарыка відавочна змагаецца за перамогу на выбарах, Ціханаўскі змагаецца за нешта іншае. Ціханаўскі збіраецца як бы склікаць плошчу, Бабарыка не збіраецца. Так, Ціханаўскі збіраецца склікаць плошчу за пераможцу Бабарыку. Вот. Як вы это бачыце, эту ситуацию? Я бачу сітуацыю такім чынам, што пакуль ніводны з асноўных альтэрнатыўных кандыдатаў дакладна не вызначыўся, якім чынам будзе абараняць свае галасы. Ці гэта сапраўды будзе фармат масавых выступаў у выбарны дзень, паствыбарны перыяд, ці, напрыклад, наадварот, гэта будзе нейкі фармат страйка. Мажліва, на гэты раз увогуле апазіцыйныя дзеячы зменяць свой фармат і, улічваючы ў тым ліку ментальнасць беларусаў, мабыць, замест таго, каб заклікаць іх, наадварот, мабілізуюць людзей на масавы нейкі страйк, на страйкі, увогуле нез'яўлення на працы і так далей. Мажліва, гэта было б нейкім выйсцем з сітуацыі, якім чынам паўплываць на дзяржаўныя органы і дамагчыся абароны галасоў. Ну, пакуль я не бачу з нейкай прадуманай стратэгіі, я бачыў, што гаспадар Ціханаўскі разважаў на гэтую тэму, але хіба сам пагэтуль не вызначыўся. Таму гэта вельмі важнае пытанне, пакуль застаецца без адказу. Сергей, и ваш отказ, вот это, так бы мовить, наяўнасць двух колоннаў, причем гэтым разом структурно розных,
Бо, умовно кажучи, там і Козулін, і Міленкевич, вони йшли на одні і ті ж вибори. І, в принципі, з одної, якби, метою. А от зараз, ну, Тихановський, мені здається, не йде на... Тобто, він особисто, певно, не йде на вибори, але для його здається, що вибори – це тільки нагода. І, якби, як це повпливає на те, що відбудеться 9 жнівня на вулиці? Калі можна, я просто ще два пункти додам до того, що казали колеги. У прыватнасці вось пра тыя разыходжанні, про які казала Валерія і Александр таксама. Я хочу падкрэсліць, што разыходжанні тут гэтым разам з Крамлём куды шырэйшыя, глыбейшыя і фундаментальнейшыя, чым у 2010 годзе. І прынамсі для мяне гэта відавочна па бяспекавай галіне, бадай самай датклівай, самай далікатнай у стасунках паміж Беларусі і Расіяй. Калі казаць пра дынаміку ўзаемадзеяння вайсковага, умоўна кажучы, вучэнне, розныя нарады, пастаўкі тэхнікі, узгадненне нават рэакцыі на вучэнні НАТО у Прыбалтыцы. Па ўсім гэтым у апошнія 2 гады відавочна проста ўсё разыходзіцца па шву. Расходится по швах, причем вельмі жорстка і хутчэй по ініцыятыве Москвы. То вы ведаеце, калі прывесці такі прыклад, калі нават навучэнні на расійскай же тэрыторыі шчыт Саюза ніводзін з расійскіх больш-менш заўважных вайсковых чыноўнікаў не знаходзіць часу прыехаць. То бок, ну, беларусы прыехалі, ну вось хай там пабегаюць. То бок гэта, калі казаць нават толькі пра бяспекавую галіну, дзе я тут вам магу дзесяткі прыкладаў прывесці таго, чаго раней ніколі не было. І гэта сапраўды фундаментальныя разыходжанні, якія, ну, вот так вось, як у 2010 годзе, што вось падпішы вось гэтую паперку, не, гэта не ў тым справа. Другі момант яшчэ, я хацеў бы запярэчыць крыху Францішку, што наконт таго, ці ёсць людзі, якія могуць арганізаваць вось плошчы ці плошчу вялікую, то, ну, я б сказаў так, што тэарэтычна, патэнцыйна ў апазіцыі ёсць даволі шмат актывістаў, якія, ну, на дадзены момант, можа, нават хто з іх і скептычна ставіцца да Тихановскага і Бабарыкі. Але тут я вельмі супраць таго, што запярэчыць магчымасці падключэння гэтых актывістаў. Бо вось нам надта тут кажуць пра нейкія аматарскія кампаніі і Тихановскага, і Бабарыкі, там ледзьве не Дон Кіхоты выйшлі на змаганне з дыктатурай. Але тое, што я бачу, прабачце, я бачу просто гегемонію поўную Тихановскага Бабарыкі, прычым як пары, камплементарнай пары, якая дапаўняе адна адну, якая гуляе цікавую стратэгію, якая выдатна адпавядае мэтам паслаблення беларускага ўраду, не ўсталявання дэмакратыі, а паслаблення беларускага ўраду у вось супрацьстаянні з Масквой. Вось, таму, калі атрымалось так адмабілізаваць СМІ, дзе, паўтаруся, ну, вось ніводнага сур'ёзнага матэрыялу супраць гэтай парачкі няма, то чаму немагчыма праз нейкі час, ну, ёсць яшчэ трошку часу, паціху падгрэбці ўсіх астатніх, таму што, ну, гуртам бацьку ж можна пабіць, ну, дык усе ж пра гэта марылі, можна і пераканаць, калі вось і Пазняк ужо ўпісаўся, то і астатніх можна ўпісаць. Адпаведна, я тут і сказаў бы, што таму гэтым разам сітуацыя нашмат горшая. І гэтым разам я упершыню сапраўды дапускаю, што праз год на лета мы можам абмяркоўваць ужо іншых фігураў на верхавіне ўлады Беларусі. І я зноў-такі падкрэслю, што такі варыянт, які зараз прамацоўвае змены рэжыму, ён пойдзе адназначна на шкоду Беларусі, на шкоду дзяржаўнасці Беларусі і на шкоду кожнаму, бадай, яе грамадзяніну. Александр, а вот ваш отказ на пытанне, то, что вот есть двое и двое разного типу, яны комплементарны, як сказаў Сергей, ці яны ўсё ж таки як бы ў розныя бакі цягнуць і вядуць хутчэй да хаосу, да некантраляванасці працэсу?
процесс, в принципе, и без того неконтролируемый. Я сомневаюсь, что кто-то его на текущий момент контролирует. В какой-то мере они комплементарны, да, то есть они работают на совершенно разную публику. Так, Тихановский это больше, скажем так, аудитория Ютуба, может быть, ВКонтакте, да, то есть, а Бабарика – это аудитория Фейсбука. Мы знаем, что у нас в стране это совершенно разная аудитория. То есть в этом отношении они комплементарны, то есть они, скажем так, будут совершенно разные слои общества. В отношении того, есть ли у них какая-то стратегия, кем она разрабатывается проще, как я уже говорил, я не знаю. Пока я ее не просматриваю. То есть за исключением того, чтобы вызвать возмущение, скажем так, как писал Владимир Ильич Ленин, возмущение народных масс, вот, я пока ничего не вижу. Что потом с этим возмущением делать, я не знаю, в авоське носить. Вот, и прочее вот такое вот. То есть, ну, и это вызывает у меня всегда несколько странные ощущения, да, то есть, ну, площадь, да, хорошо, то есть мы сейчас вызовем возмущение народных масс, всех поведем на площадь, и повторится то, что повторится, скорее всего, да, то есть, ну, как бы организация площади – это другое дело. Все площади, которые организовывались ранее, то есть, ну, в том числе в Беларуси в 91 году, у них не было организаторов. Когда выходит достаточное количество людей, в принципе, организаторы не нужны. То же самое, что сейчас творится в Мэриленде в Штатах, да, то есть вряд ли там есть какой-то там централизованный организатор, но уже протестующие заняли полштата. Вот, то есть, ну, как бы, если достаточное количество людей недовольных будет, они выйдут, в принципе, не нужно будет никакого организации. Если людей будет недостаточно, если случится такое же количество, как в 2010 году, то спрашивается и, ну, вот, что с этим делать. И получается, что в который раз с разными людьми мы делаем одни и те же действия, надеясь на другой результат. Валерія, і ваш адказ. Вот это як бы тое, што две калоны, это мае значэнне. З іншага боку, ведаеце, ну, можна сказаць, тое самае было і ў 6-м годзе, калі Казулін в адзін бок, яны тады літаральна ў разныя бакі як бы людзей вялі, ці, скажем, у 10-м годзе. З іншага боку, а якая такая магутная арганізацыя была ў 13-14 годзе на Майдане ва Ўкраіне? Мы бачылі таксама, што яны былі досыць разгубленыя, это людзі, якія як бы толькі ім кіравалі. Вот якую ролю тое, што, ну, ўсё ж такі як бы Бабарыка і Ціхановскі это вельмі розныя па сутнасці сцэнары, якую ролю это будзе гуляць 9 жніўня, когда гэтыя лініі, ну, як бы так ці інакш павінны неяк сысціся? Ну, я бы... Они не обязательно должны сойтись. Я считаю, что Александр несколько не вполне прав, когда говорит, что нельзя делать одно и то же и рассчитывать на разный результат. Во-первых, в действительности действительно случается, когда мы набираем навыки и, повторяя одно и то же, все-таки получаем нужный результат. Это одно. Будем надеяться. Второе, в этом году как раз, я так понимаю, учтена история, связанная с разгромом 10-й площади 10-го года. И в планах, давайте не будем скрывать, что мы все-таки знаем, что Статкевич работает вместе с Тихановским, и Тихановский – это один из кандидатов протеста. И речь идет о том, что площадь будет не только в Минске, и даже, может, не столько в Минске. Я прошу прощения, у меня тут... понимаете, тут труднее отмобилизовать по привычному сценарию силовые структуры, когда и если удастся организовать вот эти молчаливые наблюдения, ну, на площадях с большим числом людей в большом числе городов. Так что... Не знаю. Ну, то есть это просто вот какие планы сейчас озвучиваются. Что касается штаба Бабарики, ну, то есть он сам говорил, что если люди выйдут на площадь, он к ним присоединится. Пока мы видим, что медиа работают таким образом, что,
то у Бабарика, ну, прямо существенный электоральный перевес. И тут Александр Григорьевич сам себе, в общем, плохую услугу оказал, ведь совершенно нечем, абсолютно нечем опровергнуть эту видимость. То есть у нас нету никаких ни официальных, ни официальных, вообще никаких социологических опросов. Мы вообще ничего не знаем о предпочтениях электоральных. И поэтому... Валерія, ну я вас перепыню, ведаеце, я зараз пацікавіўся адмыслова. Залез в дадзеныя 10-х году, таксама апытанне ў інтэрнэце. И там Санников 44%. О чем я и говорю. Да, там Санников 40, Некляев 42. Лукашенко там такой маленький, мизерный, мизерабельный. Да, но тогда был не Сепи, понимаете? Был. Да. И все-таки представления какие-то, ну, какая-то корреспонденция медиа-картинки и действительных общественных настроений все-таки была. Были какие-то способы узнать это. Но Лукашенко в своем дворце уже давно отказался вообще от любых способов обратной связи. Я бы обратила внимание, что ведь вот это вот то, о чем говорит Сергей, и мы много об этом говорим последние 2 года, ну то есть эти конфликты с Москвой, они же очень странные, потому что совершенно вот если хорошо вникаешь в процесс ну, вот этих переговоров, ясно, что сигнал просто не проходит. Ну то есть и по этому, и по многим другим аспектам жизни страны, ну, очевидно, что просто центр Лукашенко не знает картины. И давайте теперь поговорим про Москву. Ну, вот так выглядает, нават люди розных поглядаў, нават, я думаю, многие люди во владе могут сказать про 2010 год, что, конечно, бенефициаром площади, бенефициаром того, что отбылося пасля посадок, санкций, оказалась Москва. Вот ей как бы этот плод упал в руки. Калі будзе паўтарэнне 2010 году плошчы 2010 ці нават, як Сергей кажа, яшчэ большым, у горшым варыянце, она таксама будзе бенефіцыарам, а магчыма, но это уже конспирология, а можа она до этого и вядзе. Францішак. Франак, включите аудио. Кожны год даводзіцца шукаць сувязі з Расіяй усіх палітыкаў і партыяў і так далей. І калі раней гэта рабілі журналісты, зараз у прынцыпе гэтым займаюцца дзяржаўныя медыі. Першымі, хто вінавацілі ўсіх кандыдатаў у іх сувязях з Масквой, гэта дзяржсмі, Беларусь сегодня, нейкія асобныя каналы прыватныя ці ананімныя ў тэлеграме. Доказаў нейкіх сувязяў з Масквой цяперашніх лідараў і пратэсту ці Бабарыкі і Ціхановская ці Цапкалы няма. Ёсць толькі іхнія заявы, якія можна трактаваць па-рознаму. Ёсць факты пра працу Бабарыкі на Газпром. Гэта немагчыма абвергнуць. Калі нават уявім, што Беларусь, то вот у Балгарыі была такая праблема, калі Газпром актыўна ўмешваўся ў балгарскую палітыку на працягу 15 год. І калі сапраўды Бабарыка гэта такі доўгатэрміновы праект Газпрома, які рыхтаваўся доўгім часам, яму стваралі выдатную рэпутацыю, купляліся карціны, адкрываліся ОХ-16, ён сустракаўся там з Алексіевіч лідарамі думкі, то сапраўды гэта суперрафінаваны, класна прапісаны сцэнар, але мне слаба паверыць, што гэта ўсё было зроблена. Іншы варыянт, што Бабарыка падхоплены Масквой, і яму зараз сапраўды ствараюць такі, адбельваюць імідж, што ён да Газпрому не мае дачынення, што ён насамрэч такі латэнтны нацыяналіст, ён насамрэч Дон Кіхот, як мы абазначылі ўжо тут. Але потым Масква скарыстаецца папулярнасцю Бабарыкі і пасля выбараў створыць прарасійскую партыю. Вот такі сцэнар, напрыклад, мне больш выглядае правдападобным, чым сцэнар, што ён Францішак, я крышачку пра іншае. Ведаеце, то, што вот вы кажаце, ён там як бы рука Москва ці не рука Москва. У мове спецслужбаў ёсць такой тэрмін распрацоўка ў цёмную.
Магчыма, ён нічыя не рука, магчыма, ён сапраўды абсалютна незалежны чалавек, допустим. Но, магчыма, для Москвы просто выгодно, чтобы эта ситуация катилась, как я сказал, як по рейках, до новых 7,5 хвилин, до нового побоища, до новых людей на сутках. Вот. И, отповедно, санкции Заходу, погоршение адносінаў, а в Кремле кажут, а мне, коли ласка, кубочек кавы. Мы отрымливаем все, что мы хотели. Просто потому, что вот так складывают, так раскладываются карты, так разложатся карты. И они будут пить кубочек кавочки. А мы вот ручки вот, мы ни при чем. Я думаю, что коллеги дадуць, так можно про кожны сценар, про кожную каляровую рэвалюцыю у любой краіне сказаць. І зараз вельмі часта вот макеевская група, якая ездзіць па сталіцах заходніх, яны вот менавіта вашымі словамі, Юрый, вось так і апісваюць эту сітуацыю. І я потым іду ў гэтыя кабінеты, сустракаюся з тымі людзьмі, яны кажуць, а гэта мы ведаем ужо, што бабарыку карацей вядуць, каб ён крывавае пабоішча зрабіў. Гэта сапраўды самы праўдападобны для замежнікаў сцэнар. Але тут ёсць тады пытанне, ці ён сапраўды пад уплывам расійскім больш, чым пад уплывам кагосьці іншага, б, ці ёсць іншыя людзі, пад чый уплыў ён можа патрапіць, і c, ці ёсць на яго такі кампрамат, які прымусіць яго ў крытычны момант павярнуць сваю палітыку ці сваю каманду ці ўсю кампанію у бок інтарэсаў Москвы. Просто калі мы знойдзем адказ на гэтае пытанне, нам будзе прасцей разабрацца. А тое, што розныя сцэнары розных бакоў могуць сходзіцца, гэта нармальная справа. Калі там Москва зацікаўленая ў аслабленні Лукашэнкі і беларуская грамадзянская супольнасць у аслабленні Лукашэнкі. Гэта нармальна, такое здараецца. Сергей, это нормально? Ну, я тут нават пагадзіўся б з Франыкам у плане таго, што можа гэта супадаць, але я не пагаджуся ў плане таго, што ў нас няма доказаў, няма разумення таго, пад чыім уплывам ён больш знаходзіцца. Бо тут рэч такая, што па змаўчанні, ну, тут яму трэба даказваць сваю невінаватасць. І, ведаеце, калі у чалавека ў біяграфіі, прабачце, нічога больш няма, просто у прынцыпе нічога, апрача работы фактычна, ну, то бок там нарадзіўся, вучыўся, там нейкая праца спачатку туды-сюды, там нейкі, не памятаю, там лабарантам быў, ці кім ён там быў, тады базар там, дзе ён там нешта прадаваў, ну, всякое бывае, ну, а тады все, пачынаецца, вот, в принципе, імперыя, якая газпрамаўская, наўпрост. І тут пытанне ў тым, што, прабачце, калі чалавек усё жыццё прабавіў у такой структурах, гэта, прабачце, для мяне тое самае, што сказаць, ну, вось, тут ёсць у нас палкоўнік ФСБ, ці там, гэта нават не палкоўнік, прабачце, гэта топ-менеджер вялікай газпрамаўскай структуры. Генерал хай. Так, ёсць генерал ФСБ, але ён учора ў нас звольніўся. Ну, бывае такое, ну ён жа ўжо звольніўся, і ўвогуле глядзіце, як ён прыгожа, вось там карціны купляў яго. Ну, Сергей, з іншага боку, вы памятаеце этот знакаміты адказ Шеварднадзе, калі Гамсахурдзе, які быў прэзідэнтам Грузіі, сказаў, што Шеварднадзе быў агентам КДБ. На што Шеварднадзе, который тады сядзеў у Москве, адказаў: это Гамсахурдзе был агентом КДБ, я был генералом КДБ. Але когда Шеварднадзе пришел до влады в Тбилиси, ну, сказать, что он ператварыў Тбилиси в марионетку Кремля, маючи сапраўды реальные погоны КДБ СССР, ну, так не зусім было. Ведаеце, тут ёсць, на жаль, такая конкретная просто коллизия на дадзены момант, якая цягнецца ўжо пэўны час, калі вось нафтагазавыя карпорацыі России, фактычна хребет путінскага рэжыму, яны маюць пэўную калізію з беларускім рэжымам. І таму тут сказаць, што раптам вот гэта не істотна, не, гэта вельмі істотна і вельмі рэлевантна. Гэта адно, і другое, я ўсё ж такі скажу, што я некалі вот стаміўся у гэтых тыднях тлумачыць калегам, што, прабачце, па змаўчанні бабарыка падазроны, па змаўчанні неўводнай, нармальнай, развітой дэмакратыі гэты чалавек ніколі б не меў
шансаў увогуле займацца палітыкай вось пасля такой кар'еры. Я просто прапаную ўсім пацікавіцца, дзе яшчэ існуюць у свеце банкі, такія на кшталт такога вось банку, у якім працаваў Бабарыка. Такіх банкаў больш нідзе няма, апрача ёсць у Швейцарыі, ну там ім функцыянальна просто патрэбна. Все. То бок, умоўна кажучы, у прыстойныя месцы такія банкі, дзе ён працаваў. Ён працаваў не проста ў нейкі там банку Снорас, там, прабачце, Deutsche Bank. Тады мы размаўлялі пра зусім іншую сітуацыю. А ён працаваў у банку, які з заходняга пункту гледжання, ён увогуле, як бы, ну, не хочу сказаць філіял ФСБ, але вельмі блізка. І таму я скажу апошні момент, так? І таму для мяне было вельмі паказальна. Калі вось я стаміўся тлумачыць гэтыя рэчы, я попросил просто коллегов, спытайцеся у Бабарыкі, вось дзе гэтыя рэчы пра Крым, чый Крым, просто вось у лоб под запись. І другі, а пра путінскі рэжым вы спытайцеся. Яны спыталіся. Адказ мы чулі. Усе зрабілі выгляд, што гэта адказу не было, потому что адказ такі: Крым не украінскі. Александр, и ваш отказ на вот это вариант, что то, что мы зараз можем назирать 9-го, что это будет российский сценар, ті прямый, як лічыць Сергей, просто, так сказать, вот, что называется, генерал Газпрома нешта робіць, ті, як я сказал, такие в темную, то есть их просто вот этот тягничок, який катится по рейках, их абсолютно это задовольняет. Ну, что касается Москвы, то мне кажется, вряд ли, не знаю, может быть, мне сложно говорить, я сторонник презумпции невиновности, то есть до тех пор, пока не доказано, что человек работает на какую-то сторону, да, то есть я к этому мнению не склоняюсь, мне нужны доказательства. Что касается Москвы, то у меня впечатление, что в максимальных интересах России будет какая-то форма дестабилизации обстановки. То есть фактически всегда, то есть мы помним во всех странах-соседях, сперва возникала дестабилизация, потом Москва получала какой-то профит. Ровно то же самое происходило во время выборов 2016 года в Штатах, когда после выборов уже в 2018 году MIT, Массачусетский технологический институт, собрал все твиты и аппаратным способом их проанализировал, и они обнаружили, что примерно 50 на 50, ровно, то есть количество твитов, поддерживающих Хиллари и поддерживающих Трампа. То есть на самом деле российским властям не нужно было выбрать какого-то из претендентов, им нужно было создать политическую нестабильность. Ровно в том же случае Москва выиграет здесь. Я думаю, что у них есть достаточное количество опытов создания президентов, да, там президент-мейкер, да, то есть, ну, как бы тот же Янукович, который, и опять же тот же Шеварднадзе, который, будучи пророссийским президентом, через какое-то время выходит из проложенной для него колеи, да, то есть, ну, как бы невозможно сделать президента полностью зависимым от иностранного государства, мне так кажется. Андрей? Вот. То есть единственное, в чем может быть заинтересована Москва, как и в 2010 году. То есть в 2010 году мы получили дестабилизацию, на которой Москва получила свою выгоду. Любая форма дестабилизации здесь в ходе этих выборов также будет на руку Москвы. Андрей, и ваше ставление до этой тезы, что любая дестабилизация будет выгодна Москве. Так атрымліваецца, что есть дилемма Лукашенко ці Путин? Я не згодний з такою постановкою питання, чому Москва була бенефіціаром у 2010 році, бо літарально за 10 дзён до виборів була зроблена велика зділка на зустрічі приватної Лукашенка і Медведєва наконт того, що Лукашенко приймає весь пакет документів і по євразійській економічній просторі тоді ще на той час. І одразу після виборів, після розгону площі, праз 10 тиждень білоруський парламент там прийняв більше за 20 документів весь пакет. Тобто була зроблена велика зділка. Росія притягнула інституційно, структурно Білорусь, і тоді їй був вже вигідний цей розгон і погоршення відносин з Заходом. Зараз з такої самої логіки там некий брутальный разгон площади, адыход Беларусі ад Заходу будзе выгодны Москве тады у тым разе, калі Лукашенко пагодзіцца на далейшы этап інтэграцыі, калі ён прыме гэты пакет паглыбленай інтэграцыі. А ён не будзе вымушаны это зрабіць?
пасля І вось, плошчы. ён можа быць вымушаны гэта зрабіць, калі будуць рэальныя шансы і перспектывы вельмі вялікага пратэснага патэнцыяла. І ён, калі ён апынецца ў сітуацыі выбару паміж гэтай невыгоднай, але на пэўную перспектыву паглыбленай інтэграцыі з Расіяй і вельмі хуткай згубай палітычнай жыццяздольнасці, тады, вядома, ён можа вось зрабіць такі выбар. Але зноў-такі, ну, тут мы вяртаемся да тых самых двух галоўных фактараў, якія я згадваў у самым пачатку. Гэта будзе залежаць ад пазіцыі Крамля і ці гэтыя два бакі, Менск і Крэмль, дамовяцца пра гэтую нейкую здзелку. І другое, пра маштаб пратэсных настрояў. Ёсць варыянт, пры якім Крэмль увогуле не захоча нават з ім мець такую здзелку, хаця гэта малаверагодна. Валерія, і нарэшце ваш адказ. Москве патрэбная крывавая плошча ў Менску? Ну, я же с самого начала сказал, что Москва выиграет в любом случае, случится эта площадь или нет. То есть в любом. В том случае, если Лукашенко переходит на следующий срок, Москва все равно выигрывает без всякой крови, если, ну, даже не хочу этого говорить, вообще без всякого насилия. Если это самое, он забеспокоится и не станет дожидаться, как в 2010 году, в общем-то, самого часа X и пойдет на сделку прямо сейчас. Потом, и в том случае, если сменится власть в Минске, Москва все равно выигрывает, потому что, в общем-то, ведь я не, во-первых, считаю так же, как и вы, что не может быть настолько манипулируемого главы государства, который бы выступал целиком на стороне какой-то другой страны, тем более, ну, если он уже получил это место. Да я и вообще не верю в такую уж манипулируемость людьми. Но я вот бы на что обратила внимание, что ведь союзное государство с 31 картой – это одна сторона, или один, ну, как бы это сказать, формат возможной сделки, а второй формат возможной сделки – это просто буржуазная революция в Беларуси. Понимаете? То есть просто отказ от советского наследия в командовании экономикой. И тогда ничего не надо, деньги решают все. Понимаете, зачем тогда нужна эта союзная карта? Добро. И я закончу, подождите, можно я еще буквально секунду? І хотела. Я думаю, што это да наступнага разу, які, я спадзяюся, што будзе не апошні, а я нагадаю, што сёння з вами былі Сергей Богдан, Александр Уласкін, Францішек Вячорка, Андрей Елисеев, Валерія Костюгова, ну і я, Юрий Дракахруст. До сустрэчы. Спасибо. Счастливо. Всяго.